Насамрэч, я думаю, што гарадскія жыхары і жыхаркі яны маюць пэўныя прывілеі па праве свайго нараджэння. І я кажу не толькі пра сітуацыю, калі вам атрымалася трохпакаёўка на праспекце Янкі Купалы Ад дзе-небудзь. бабулі ў спадчыну, Так. Ага. А я яшчэ кажу пра тыя сітуацыі, калі мне, напрыклад, мае мінскія сяброўкі расказваюць пра сваё дзяцінства і кажуць: ну я вось у 7 год пайшла на мастацкую гімнастыку, пасля мне не спадабалася, я пайшла на вакал, пасля займалася джиу-джитсу, а ў 14 год я зразумела, што ў мяне ёсць пэўнае прыцягненне да ўсякіх сацыяльных тэм, да дапамогі. Я пайшла валанцёрыць у Чырвоны крыж, пасля я зразумела, што гэта крынж, і я пайшла працаваць яшчэ кудысьці, і вось у іх рэзюмэ пачынае разрастацца ўжо ў 14 год, калі яны актыўныя. Я ў свае 14 год магла пайсці ў Бераставіцкі раённы дом культуры і сказаць: а можна я у вас тут пайграю паўлінку? А мне маглі сказаць: не, дзевачка, тут ужо ўсе палінкі занятыя. Ну, у мяне ў Клецку было прыкладна як у цябе ў Бераставіцы. У мяне была музычная школа, і гэта адзіная крыніца культуры, которая была мне дасяжна. Ну, урокі малявання ў школе. Бібліятэка, раённая бібліятэка. Я ледзьве не забыла, гэта вельмі крута. Ну, апроч музычнай школы нічога ў мяне не было. Мы з сяброўкай хадзілі на этюды. Это я зараз такое слово ведаю. А тады мы просто бралі лісціку клетачку, аловак і ішлі на возера, малявалі. Там у нас была млын такі стаяў, гістарычны, потым яго спалілі.